Тут Ганна Совось пра доўгатэрміновыя наступствы аварыі на Чарнобыльскай АЭС пагаворым з навукоўцам, радыяцыйным хімікам Сергеем Бесарабам. Добрый дзень. Прывітанне, спадарня. 40 гадоў таму 26 красавіка 1986 году выбухнуў чацвёрты блок чарнобыльскага рэактара. Аварыя на Чарнобыльскай АЭС лічыцца самай вялікай тэхнагеннай катастрофай 20-го стагоддзя. Ці можна казаць цяпер, што галоўныя наступствы чарнобыльскай аварыі ўжо ў мінулым? Бо прайшло 40 гадоў і фактычна завяршыўся перыяд паўраспаду некаторых радыеактыўных элементаў, якія найбольш сур'ёзна ўплывалі на стан здароўя чалавека. Глядзіце, можна казаць і не можна казаць, таму што, па-першае, самую крывавую, такую крыважэрную фазу гэтай аварыі мы, безумоўна, перажылі, калі вось атаку на шчытападобныя залозы дзяцей, ну, нават і дарослых, як бы аказваў уздзеянне йод-131. Гэта кароткажывучы бета-эмітар, вельмі актыўны. Але яго перыяд паўраспада 8 дзён, і, умоўна кажучы, за 8 дзён вясны 86-го года ён увесь распаўся. Ён нанёс сваю шкоду, знішчыў лёсы людзей і знік. То бок, у гэтым сэнсе, так, наступства мы перажылі і ўжо ніколі да такой страшэннай катастрофы ёднай не вернемся. Але пры гэтым засталіся больш доўгажывучыя ізатопы, напрыклад, вядомая, сумнавядомая цэзій-137 і стронцый-90. І вось, як вы слушна заўважылі, у іх прайшоў толькі адзін перыяд паўраспада. Умоўна кажучы, іхнія перыяды паўраспада, яны блізкія і складаюць 30 год. У радыялогіі, у радыяцыйнай экалогіі лічыцца, што ізатопы нейкія, яны прыходзяць да, скажем так, да фонавай нормы, калі праходзіць 10 паўраспадаў. Разумееце, то бок актыўнасць зніжаецца ў 1024 раза, у 10 паўраспадаў. Зараз мы назіраем толькі 1/10 частку. То бок, умоўна кажучы, мы ў самым пачатку таго, каб поўнасцю пазбавіцца ад тых выкідаў чарнобыльскіх цэзіевых і стронцыевых. Спадар Сергей, давайте спрабуем чалавечай такой дасціпнай мовай патлумачыць, што такое цэзій-137, у чым яго небяспека? Ну, гэта вельмі актыўны ізатоп, і ў гэтым сэнсе, каб, скажем так, і праілюстраваць яго небяспеку, я раю паглядзець, вось зараз серыял выйшаў на Netflixе, вельмі добры, «Гаяние» называецца. Там сэнс пра тое, што ў Бразіліі была радыяцыйная аварыя, калі у наваколле трапіла 20 грамаў цэзія-137. 20 грамаў. Чарнобыльская аварія выкінула 100 кілаграм, то бок у 5000 разоў болей. У Бразіліі гэтыя 20 грамаў прывялі да забруджвання 68 кіламетраў квадратных тэрыторый. Больш за 100 000 чалавек былі абследаваныя, там каля дзесятка памерлі. 20 грамаў. У Беларусі у 5000 разоў болей вось маштабы гэтага забруджвання. То бок, ну і ў гэтым серыяле, дарэчы, вельмі добра паказаныя вось гэтыя наступствы на здароўе людзей. То бок, хранічнае такое атручванне, радыялагічнае атручванне, то бок это фактычна знішчалася імунная сістэма людзей, як бы, ну, людзі згаралі ў радыяцыйным полымі зажыва, фактычна. Вот, то бок на беларускую гісторыю гэта все вельмі добра праецыруецца. Тое самае пытанне стронцый-90, што гэта такое, чым ён небяспечны? Стронцый, ну, гэтыя элементы і стронцый і цэзій, яны небяспечныя тым, што яны як бы вельмі добра па сваіх гідратных радыусах падобныя на біягенныя элементы. Вось той жа стронцый, ён, напрыклад, вельмі падобны па сваім фізіка-хімічным уласцівасцям да кальцыя. Кальцый – гэта аснова нашых касцей. То бок кальцый, стронцый замяняе кальцый у касцях і апраменьвае тканкі, апраменьвае вось чалавека знутры, як бы знішчае яго фактычна, знішчае лімфацыты, то бок гэта фактычна, ну, чалавек спальваецца знутры, як бы, і нічога з гэтым зрабіць немагчыма. І на якім зараз мы перыядзе распада стронцыя праз 40 гадоў пасля чарнобыльскай катастрофы? На першым. Умоўна кажучы, падчас чарнобыльскай аварыі было выкінута дзесьці каля 50 кілаграмаў стронцыя. Але мы вось это уяўляем, што такі нейкі кавалак 50 кілаграм, як бы. Але на самой справе гэта было 50 кілаграм аэразаліраванага.
Тут ізноў жа звяртаемся да аналогіі з гаяній, дзе 20 грамаў распыліліся на 100 кіламетраў квадратных. А тут уявіце 50 кілаграмаў, на якія тэрыторыі былі аэразаліраваны. Вось, і зараз праз 40 год з гэтых 50 кілаграмаў засталося 25. То бок, умоўна кажучы, засталася чуць меней, чым палова. Наколькі важна, каб вот этой базовые веды, ну, можа, в некім спрошчаным варыянце былі, напрыклад, ну, ва ўсіх беларусаў, у школах, ва універсітэтах, каб, ну, гэтым займаліся не толькі даследчыкі, якія таксама, напэўна, гэтым цяпер не надта займаюцца, но каб гэта было зразумела кожнаму беларусу. Як вы лічыце, ці патрэбна такое? Ну, вы правильно заўважылі, што даследчыкі зараз гэтым амаль не займаюцца, таму што ў свой час велізарныя грошы для працы з радыяцыйнымі тэмамі выдаткоўваў там, ну, Савецкі Саюз, пакуль ён існаваў, а потым, калі разваліўся, на гэта пачалі выдаткоўваць грошы еўрапейскія нейкія інстытуцыі, і за гэта вельмі шмат даследаванняў неверагодных было праведзена. Зараз па-за санкцыямі усе гэтыя грошы перакрыты. То бок радыяцыйная навука беларуская, вось як я казаў, дарэчы, у Радыё Свабоды каментар даваў пра тое, што радыяцыйная беларуская навука, якая была незалежная, вельмі моцная, дзе былі вось такія вось інжынеры, як Красін, дактары, як Бандажэўскі, радыёхімікі, як мой навуковы кіраўнік Шадыра. Васіль Несцярэнка, таксама я згадаю гэта імя. Так, Несцярэнка. Вось, і гэта ўсё, ведаеце, памяць гэтых людзей, іх працы, гэта ўсё знішчана, і беларуская атамная радыяцыйная галіна, яна полностью маргіналізаваная зараз. Вось уявіце, ну, усе выступы наконт БелАЭС, і зараз вот сховішча радыактыўных адкідаў, як бы, там няма нават чалавека, які мог бы пісьменна распавесці пра гэта, адказаць. То бок людзі, ну, я гляджу і бачу, што людзі не арыентуюцца, яны нейкі канцылярыт абсалютна неўзначны выдаюць, людзі не арыентуюцца ў тэме. Разумееце, абсалютна маргіналізавана вось гэта наша некалі вельмі моцная незалежная галіна. Вось, таму нічога не застаецца, як людзям самым клапаціцца пра сваю бяспеку. А веды, радыяцыя не даруе дурасць, радыяцыя не даруе блазнерства, як бы. Радыяцыя, асноўная абарона ад радыяцыі, гэта толькі веды. Кожны беларус малы, як толькі ён пачынаў, ён павінен дазіметр засвайваць раней, чым вучыцца чытаць, шчыра вам кажучы. Таму што трэба разумець, што звязаўшыся з ядзернай галіной, з БелАЭС, плюс Чарнобыль, беларусы будуць з радыяцыяй заўсёды, стагоддзі. І з гэтым патрэбна неяк жыць, патрэбна неяк ужывацца. Мы нікуды не знікнем ад этого. Радыяцыя вечна як сусвет. Патрэбна адаптавацца. І вось у накірунку адаптацыі першае гэта веды. Першае і адзінае. Таму, як бы, сапраўды, вельмі шмат увагі патрэбна. Трэба купіць дазіметр, каб у кожным доме быў. Калісьці так было. Пасля Чарнобыльскай аварыі у кожнай сям'і быў дазіметр. Як бы беларусы забылі гэту практыку. Вось. І, канешне, вывучаць, як што працуе, як што абараняе, пазбягаць такой сляпой радыяфобіі. То бок радыяцыя любіць дакладныя веды. Гэта матэматыка. Яна агульная, як бы, для ўсяго сусвета. І калі ведаць гэтыя правілы, па якім яно працуе, то можна сябе дасканала абараніць і можна жыць побач з гэтым, як бы, не хвалюючыся. Вось, таму, безумоўна, самаадукацыя патрэбна на 100%. Гэта быў радыяцыйны хімік Сергей Бессараб, а эколог